На Белсаце навіны коротка пра галоўнае вам распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Мэта нумар 1 – вызвалення закладнікаў з сектару Газа, заявіў прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон, які праляцеў з візітам у Ізраіль. Я хачу, каб вы былі ўпэўненыя, што не засталіся адныя ў гэтай вайне з тэрарызмам. Я гавару ад імя краіны, якая на няшчасце перажыла такія тэрарыстычныя атакі. І вы былі там у той час. Я думаю, што гэта наш абавязак змагацца з гэтымі тэрарыстычнымі групоўкамі без усялякага замяшання, без, я б сказаў, пашырэння гэтых канфліктаў. Эммануэль Макрон сустрэўся з сем'ямі французскіх ахвяраў Хамасу ў аэрапорце Тель-Авіву. Дарадца прэзідэнта Францыі адзначыў, што апроч дэманстрацыі салідарнасці з Ізраілем, Макрон мае аператыўныя прапановы, як перадухіліць эскалацыю, вызваліць закладнікаў, гарантаваць бяспеку Ізраілю і працаваць над развязаннем праблемаў паміж палестынцамі і ізраільцянамі. Падрабязнасцяў гэтых прапановаў, аднак, публічна не агучылі. Дзвюх закладніц, якіх напярэдадні вызваліў Хамас, вайсковым верталётам даставілі ў медычны цэнтр у Тель-Авіве. У транспартаванні жанчын з сектару Газа дапамог міжнародны камітэт Чырвонага крыжа. Гэта 70-гадовая Нурит Купер і 85-гадовая Йохвет Лівшыц. Адну жанчыну давялося транспартаваць на насілках, другая перасоўвалася на інвалідным вазку. Ізраільцянкі былі ў палоне 7 кастрычніка. Раней таксама вызвалілі яшчэ дзвюх жанчын, грамадзянак ЗША, маці і дачку. Паводле заявы баевікоў, іх адпусцілі з гуманітарных прычынаў пры пасярэдніцтве Катару і Егіпту. У закладніках Хамасу, паводле звестак ізраільскай арміі, усё яшчэ застаецца больш за 200 чалавек, сярод іх замежныя грамадзяне. 47 замежнікаў за мінулыя сотні спрабавалі нелегальна перакрочыць мяжу з Беларусі ў Польшчу. Выпадкі нелегальнай міграцыі зафіксаваныя на заставах памежнай службы ў Нараўцы, Белавежы і Дубічах царкоўных. Пры гэтым страж гранічна адзначае павелічэнне агрэсіўных паводзінаў замежнікаў. На ўчастку пад ахову памежнай заставы ў Белавежы група з 30 мігрантаў, якая перамяшчалася ўздоўж дамбы з беларускага боку, закідвала польскія патрулі камянямі і галінамі. Абышлося без пацярпелых. Таксама з боку Беларусі закідалі падпаленым галлём польскіх памежнікаў, што патрулявалі мяжу на ўчастку памежнай заставы ў Дубічах царкоўных. Напярэдадні на ўчастку мяжы блізу Белавежы паміж мігрантамі адбылася бойка з нажом. Польскія памежнікі выратавалі параненага мігранта. Улады Беларусі не пакідае жадання скарыць космас. Цяпер гэта планы паўдзельнічаць у стварэнні навуковай станцыі на месяцы. Да міжнароднага праекту далучылася Нацыянальная акадэмія навук. Рэалізацыя праекту навуковай станцыі на месяцы пачалася ў 2021 годзе. Да 2028 ў планах стварыць базавую мадэль станцыі, а з 31 да 35 года на месяц мае адбыцца 5 місіяў. Да праекту далучыліся таксама Азербайджан, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, Пакістан, Паўночна-Афрыканская Рэспубліка, Азіяцка-Ціхаакіянская арганізацыя касмічнай супрацы і швейцарская авіякасмічная кампанія «Наноспейс». Выдаваць бальнічныя ў перыяд павелічэння вострых рэспіраторных вірусных захворванняў змогуць памочнікі доктара. Пра гэта ў эфіры радыё Мінск распавёў прадстаўнік камітэту аховы здароўя Менгарвыканкаму Сергей Падкавыраў. Гэтак сярэдні медычны персанал таксама атрымае магчымасць ажыццяўляць візіты дадому. Чыноўнік адзначыў, што паўнамоцтвы будуць нададзеныя ў выпадку неабходнасці, пакуль жа яе няма. Паскардзіцца на якасць хлеба на гарачую лінію. Такую магчымасць грамадзянам Беларусі даў камітэт дзяржаўнага кантролю. Дзеля гэтага трэба скарыстацца нумарам 191. Прымаць скаргі будуць ад сёння, 24 кастрычніка, да чацвярга, 26 кастрычніка. Што праўда, прымаць будуць не толькі скаргі, але і прапановы, як павысіць якасць хлебабулачнай вытворчасці. Цягам апошніх месяцаў беларусы пераважна з невялікіх мястэчак і вёсак наракаюць на хлеб, які ім прывозяць у крамы. Да прыкладу, на Случчыне ў жніўні і верасні прадавалі хлеб з мукі, заражанай бульбяной палачкаю, а жыхары Віцебску знайшлі ў краме так званы хлеб з будучыні. Датаю вырабу на этыкетцы было 23 кастрычніка, у той час як у краме яго прадавалі днём раней, 22 кастрычніка. Папулярнаму ў Беларусі блогеру Дзім Дзімычу забаранілі выступаць у школах. Гэта здарылася пасля даносу праўладнай актывісткі Вольгі Бондаравай. Па выніках разбору кіраўнікам установаў адукацыі было ўказана на недапушчэнне ўдзелу ў мерапрыемствах забаўляльнага характару артыстаў, творчасць якіх можа негатыўна паўплываць на фармаванне сістэмы духоўна-маральных і маральна-этычных каштоўнасцяў у непаўналетніх.
Такі адказ Мінадукацыя дало на зварот нейкай Алены Васильевны. У ім гучала і падзяка за неабыякавае стаўленне да пытанняў выхавання дзяцей і моладзі. Сам адказ у сваім канале апублікавала Вольга Бондарова, якая першую пачала цкаваць блогера нібы за прапаганду ЛГБТ. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве а 20. Заставайцеся з намі.